Jakie były kiedyś zabawy i psikusy? А ўсялякія. І не было саляў, то па хатах зрабілі забавы. І як была вясна, то на мосце драўняным танцавалі. Так дзе роўна балота было, то на балоце танцавалі. У Сынкоўцах у вёсцы зрабілі, не было дзе зрабіць забавы, то вёска дрэва мела там лесу, то нарэзалі дрэва і ўлажылі такі квадрат, взяли эти лаўкі зрабілі і суботамі, нядзелямі танцавалі. Як зімой хлопцы стрэхамі хаты былі крытыя, то пойдуць, а вераб'і сядзелі пад хатай, пад гэтым стрэхай, то батарэйку засвеціць, і гэты верабей сядзіць, а вераб'я злапаюць і прынясуць да хаты і пусцяць гэтага вераб'я ў хату. А тады не было святла, толькі былі лямпы. І гэты верабей па хаце лятае. І так гэтага вераб'я лапаюць. Усялякія эти, а зноў устаўлялі, але то была небяспечная забаўка. У дзверы, як зачыняліся дзверы да сярэдзіны, то ў дзверы ўставяць кавалак палена. Жэрдачку, кія такога даўжэйшага. І як адчыніш ад дзверы ад сярэдзіны, то па лобе дастаць можна. І адной бабе, баба адна адчыняла, то потым па вачах залота ў вачах, дзе сінія вочы былі. Вот такія былі забаўкі. А было яшчэ лепей, гэтыя шыбы былі дзе кітованыя, і нізкія хаты былі, że там свінча магла ў хату ўлезць, такое. І зачаплялася нітку за гвоздик, што ў шыбе, і так оцягалася гэта. А ў хаце быў такі голас, невядома скуль узяты. І так яно так всех подрыжало ў хаце, і ніхто не знаў, о што ходзіць. А это была нитка за гэты гвоздик, што дзе эту кіту не было, заложаць, і так пацягаюць, а тады не было вядома, што то ў хаце ёсць. А розныя рэчы. Зімой вуліцы не былі не брукаваныя, горы вялікія былі на нашай вуліцы, тут суседняй вуліцы, та санкі, возьмуць санкі альбо сані, наложаць дашчок і з прыгорка. Спераду сядзіць адзін на конікі мае прывязаныя да ног, кіраваць, каб у бок не пайшлі, і як разапнуць з аднаго прыгорка і па лёдзе гэтым едуць, потым запнуць на другі прыгорак і з другого прыгорка ў гэты бок ездзіць. І так ездзілі. Так, толькі шарэла, то ўжо маладзеж, была поўная вуліца маладзежы, і ўсялякія забаўкі, або круцёлкі былі. Але круцёлкі былі то небяспечныя, бо трэба было, дзе вада стаяла, як водліга серад зімы, і замерзне, вада это растане, і збярэцца вада. Але з восені заб'юць кала грубого, і потым наложаць кола, і да гэтага кола прычэпяць такую 3 метры эту жертву, і руками прычэпяць, і там на канцы санкі зачэпяць. І той лягов на санкі, а двох кале заложаць і ў спрыхі і круцілі коло. І такая, ой, мало хто як раскруцяць, то мало хто утримався на санках. Все вылетел на бок. Звалився за тых, але хто ўмеў ляжаць на тых санках, залажыў ногу за санкі за бок і трымаўся за жартку, то этого не скинуть. Трэба уметь лежать на этом. То бы там не сидел особо, как сидел, то сразу не переехал бы в коло. Одразу бы кинул за тых санков. Вот такие вот забавки были.